Вітаем вас! Сёння мы распавядзем пра працу з музейнымі прадметамі, якія паступаюць у Дзяржаўны архіў музея літаратуры і мастацтва ў складзе з фондаў асабістага паходжання. Яны могуць складаць рэчавыя помнікі, музычныя інструменты, творы выяўленчага мастацтва. Падчас перадачы музейных прадметаў фондаўтваральнікі запаўняюць заяву устаноўленага ўзору. На музейныя прадметы, якія паступаюць з фондамі асабістага паходжання, складаецца спіс, які змяшчае назву прадмета, дату яго стварэння, апісанне знешніх асаблівасцей. Пасля першаснай рэгістрацыі і атрыбуцыі музейныя прадметы перадаюцца ў аддзел забеспячэння захаванасці дакументаў і ўліку. На падставе акту прыёму перадачы музейных прадметаў на пастаяннае дзяржаўнае захоўванне і ў адпаведнасці са спісамі, перададзенымі аддзелам камплектавання, ажыццяўляецца іх улік. Паступленне музейных прадметаў фіксуецца ў кнізе рэгістрацыі паступленняў, праводзіцца іх інвентарызацыя і кожнаму музейнаму прадмету прысвойваецца інвентарны нумар. Парадкавы нумар, пад якім прадмет занесены ў кнігу, з'яўляецца адначасова яго інвентарным нумарам і прастаўляецца на самім прадмеце на ягонай экспазіцыйнай частцы. У выніку немагчымасці праставіць уліковыя абазначэнні непасрэдна на прадмеце, яны прастаўляюцца на яго афармленні – раме, канверце, паспарту і гэтак далей, у выглядзе этыкеткі ці ярлыку, які мацуецца да прадмета. На кожны музейны прадмет заводзіцца інвентарная картка музейнага прадмета у электронным і папяровым выглядзе, дзе павінны прысутнічаць фатаграфія прадмета, агульныя звесткі, яго апісанне, крыніца паступлення, тапаграфія. Музейныя прадметы захоўваюцца ў спецыяльна вырабленых скрынках, папках, канвертах, у спецыяльных металічных шафах ці на стэлажных паліцах. Колькасць музейных прадметаў фіксуецца ў пашпарце дзяржаўнай архіўнай установы. На сённяшні дзень музейны фонд нашага архіва музея налічвае 708 прадметаў.